С я хочу звярнуцца да украінскага народа і прэзідэнта Украіны Владдзіра Зяленскага. Я не валодаю украінскай мовай, але ведаю, што вы разумееце, калі мы гаворым по-беларуску. і я хочу агучыць сваю пазіцыю голас. Лукашенко здрадзіў беларускаму народу двойчы. пасля выбараў 2020 года, калі распачаў самыя масавай рэпрэсіі за ўсю гісторыю сучаснай белеларусі і зараз, Калі дайзволіў увайсці на тэрыторыю нашай краіны чужым войскам. Так ён стаў ворагам для абодвух нашых народаў. Мы захапляемся вами, дарагія украінцы, і спадар-прэзідэнт. Вашае дзенне гэта ўзор адзінства кіраўніцтва дзяржавы і ўсёй нацыі. Мы ж беларусы, супраць льжыму, які ўжо здаў частку суверэнітэту нашай краіны, каб стаць частай агрэсій да вашай краіны. Бееларусы не проста супраць вайны. мы на баку Украіны в абароне ад спробы акупацыі крамлем. Беларусы разумеюць, што гэта не спецаперацыя, што гэта Владзімир Путін прыняў рашэнне бомбіць мірнае насельніцтва. і беларусы супраць гэтага. Беларусы выйшлі на вуліцы з пратэстам пасля тотальнай зачысткай грамадзянскай супольнасці, незалежных медыя. Ведаючы, што групоўкі, якія маглі даць цілавы адпор, былі знішчаныя шмат гадоў таму. У атмасферы страха дзясяткі тысяч беларусаў вырашыліся на гэта. Девсот чалавек было затрыманно за два дні. І ўсе яны разумелі, на што ідуць. Так, гэта ў адзін момант не спыніла дыктатаара, Але так пачаўся беларускі антываенный рух, які перашкаджае рэшыму весці вайну. Што робяць яго чальцы? Людзі ўнутры краіны выводзяць са строю шляхі падыходу ваеннай тэхнікі, працуюць супраць прапаганды. Беларусы замежжа збіраюцца да вас на фронт, дапамагаюць бежанцам і займаюцца пастаўкамі экіпіроўкі і медыкаментаў у вашыя гарады. Беларусы ўкраіны ідуць у валанцёры, дапамагаюць тэрытарыяльнай абароне, вядуць медыяпрацу, каб даносіць да беларусаў правду, а не тое, што разносіць прапаганда беларускія маці пераконваюць вайскоўцаў не ісці на вайну і ў іх пачынае атрымлівацца Беларусы фармуюць нацыянальны корпус добраахвотнікаў і вайскоўцаў якія адмовіліся выконваць злачынныя загады лукашэнкі і готовывыя бараніць незалежнасць Україніны і беларусі І такіх беларусаў все больш і яны вашыя сзнікі цяпер і назаўсёды за нашу і вашу с свободу слава украіне і жыве Беларусь